І калі мінула субота, Марыя Магдалена і Марыя Якубава і Саламея накуплялі духмянасцяў, каб пайсці і намасціць Ісуса. І вельмі рана ў першы дзень тыдня прыйшлі яны да магілы, калі ўжо ўзышло сонца. І гаварылі яны між сабою: «Хто нам адкоціць камень ад уваходу ў магілу?» І глянуўшы, бачаць яны адвалены камень, а ён быў велізарны. І увайшоўшы ў магілу, яны ўбачылі юнака, што сядзеў з правага боку і быў адзеты ў белае адзенне, і аслупянелі. А ён кажа ім: «Не палохайцеся, вы шукаеце Ісуса з Назарэта, укрыжаванага. Ён уваскрос, няма яго тут. Вось месца, дзе яго паклалі. Але ідзіце і паведаміце вучням яго і Пётры. Ён ідзе перад вамі ў Галілею, там яго ўбачыце, як вам сказаў». І яны, выйшаўшы, пабеглі ад магілы, бо ахапіў іх страх ды трывога, і нікому нічога не казалі, бо баяліся. Уваскросшы на світанні ў першы дзень тыдня, Ісус найперш паказаўся Марыі Магдалене, з якой выгнаў 7 дэманаў. А яна пайшла і паведаміла тым, што з ім былі, якія сумавалі і плакалі. Але яны, пачуўшы, што ён жывы і што яна яго бачыла, не паверылі. Пасля таго ён паказаўся 2 з іх у іншым выглядзе на дарозе ў паселішча. І яны пайшлі і расказалі іншым, але і ім не паверылі. Нарэшце паказаўся ён 11, калі яны ўзлягалі пры стале, і дакараў іх за недаверства і закамянеласць сэрца, што не паверылі тым, што бачылі яго ўваскросшага. І сказаў ім: «Ідзіце на ўвесь свет і абвяшчайце Евангелие ўсяму стварэнню. Хто паверыць і прыме хрост, будзе збаўлены. Хто ж не паверыць, будзе асуджаны. А тых, што павераць, будуць суправаджаць такія знакі. У імя маё будуць яны выганяць дэманаў, новымі мовамі гаварыць будуць. Змеяў будуць падымаць, ды хоць бы што атрутнае выпілі, не пашкодзіць ім. На хворых рукі ўскладаць будуць, і яны аздараўляцца будуць». І пасля размовы з імі Господ Ісус узнёсся ў неба і сядзіць праваруч Бога. А яны, пайшоўшы, вясцілі ўсюды, а Господ дапамагаў ім і падмацоўваў словы іх знакамі, што іх суправаджалі. Амінь.